Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Так склалася яшчэ з часоў Максіма Богдановича, што быць беларусам – гэта праца. Ты мусіш прыкладваць высілкі, каб даведацца, што мы маем сваіх выдатных навукоўцаў, сваю архітэктуру і мастацтва, сваіх пісьменнікаў. Так лічыць мой суразмоўца, паэт, музыкант, загадчык філіяла літаратурны музей Максіма Богдановича Михал Барановскі. Вітаю, Михал. Привіт, Аня. Михал Барановскі, паэт, музыкант, даследчык, загадчык філіяла літаратурны музей Максіма Богдановича. Скончыў гістарычны факультэт Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. Служыў у войску, стварыў гурт «Нельга забыць», з якім у 2012 годзе атрымаў гран-пры фестывалю «Бардаўская восень». Лаўрэат прэміі «Дэбют» імя Максіма Богдановича. Арганізоўвае імпрэзы ў межах праекта «Вежы міру». Заўсёды рыхтуючыся да кожнай сустрэчы, мы выбіраем цытаты з таго, што было сказана, што было напісана. І в адным з інтэрв'ю вы прызналіся: «Мне б хацелася, каб было знятае добрае кіно пра беларускага паэта, каб яго людзі чакалі, як новага сезона Шэрлака, каб герояў гэтых серыялаў ведала ўся краіна». Ну, напэўна, меўся на ўвазе Максім Богданович у першую чаргу. Паколькі я працую ў музеі Максіма Богдановича, то мне б хацелася, каб была добрая экранізацыя яго жыцця. Але калі я знаёмлюся з біяграфіямі іншых пісьменнікаў, з першай паловы 20-го стагоддзя, там што не жыццё, то кіно. Трагічнае, камічнае, гераічнае. Нават не падобнае на тое апісанне такое хрэстаматыйнае, якое часам мы чытаем у падручніках і гэтак далей. Падручнікі ўсе так строга стараюцца рабіць, каб не кроку ў бок. А чалавек жа ён нероўны, ён з пэўнымі нюансамі ўвесь час, такімі нейкімі адценнямі і фактамі біяграфіі, якія не могуць трактавацца неяк адназначна. Когда б вы знали, из какого ссора растут стихи, не ведая стыда. Тое самае жыццё настолькі насычанае ў людзей, і ніколі не ведаеш, які факт біяграфіі паўплывае на той ці іншы верш, на той ці іншы радок, вобраз. І чым больш мы ведаем пра пісьменніка, тым лепш мы яго разумеем, набліжаемся да разумення. Зразумела, што нейкай ідэальнай дакладнай трактоўкі ніхто ніколі не зробіць. Залежыць ад часу, як мы трактуем людзей, як мы вытлумачваем тую ці іншую асобу. Таму у любым выпадку гэта атрымалася б нешта жывое, мне падаецца. Вы часто бываете у школах, читаете лекции про Максима Богдановича. И вы сами признались, приходячи черговым разом у школу, я спробую подать Максима Богдановича так, как хоть несколько человек нечто отчули, зразумели, подошли, задали питання. Дети теперь мало читают, и вернуть им цікавость до литературы одними школьными уроками не отрымается. Это мусить быть великой национальной программой. Что вы имели на увазі? У великой программе, так и хочется сказать, кто я такі, каб разважаў пра нейкія нацыянальныя праекты. Першае – гэта мова.
Калі б было больш мовы на ўсіх узроўнях, то вуха, вока, розум быў бы нашмат больш звыклы да думак, выкладзеных на ёй. Мы не ўспрымалі інфармацыю адразу з нейкай насцярогай, баючыся памыліцца ў нейкім слове, баючыся нешта не зразумець. Таму пашырэнне беларускай мовы ўвогуле паўплывала і на ўспрыняцце беларускай літаратуры. Павінны быць і папсовыя праекты, як згаданае вышэй кіно, напрыклад, ці меладрама, любы жанр пра цікавую постаць беларускай літаратуры. Павінны быць навуковыя даследаванні, павінна быць крытыка і праца літаратуразнаўцаў у комплексе. І калі гэта крытычная маса набярэцца, тады нешта можа і зрушыцца у нашым любімым пытанні, як зрабіць беларускую літаратуру прыцягальнай і як маладых людзей прыцягнуць да беларускай літаратуры, бо амаль упэўнены, што калі яны прыгледзяцца крышачку уважлівей, вось зробяць гэтую ж самую работу, адшукаюць для сябе знакавага пісьменніка, свайго пісьменніка, яны далей ўжо па інерцыі будуць шукаць. Вот пасля школьных урокаў вы адчуваеце, што дзеці больш зацікавіліся Максімам Богдановичам? Бывае розная аўдыторыя і на экскурсіях, і на лекцыях. Час ад часу з той ці іншай прычыны не ўдаецца данесці інфармацыю. І гэта яно бачна, калі сыходзяць з той жа лекцыі са шклянымі вачыма, прасядзеўшы частку альбо ўсю лекцыю, гледзячы нейкую інфармацыю ў смартфоне, ніякай віны сябе ў гэты момант не здымаю, наадварот, аналізуе, што рабіў не так, што казаў не так, што не змог прыцягнуць увагу аўдыторыі. Але гэтым варта займацца, таму што час ад часу пасля экскурсіі бачыш гэтых людзей на якім ужо мерапрыемстве музейным, бачыш з якой-небудзь ініцыятывай, звяртаюцца арганізаваць сустрэчу з тым ці іншым літаратарам на базе установы, у якую ты прыязджаў з лекцыяй. І вось гэта тыя першыя крокі, вось гэта самае насенне, разумнае, добрае, вечнае, з якога пачынаецца ўжо іх работа над сабой, іх ініцыятыва. І нават калі з экскурсіі ці лекцыі ты паспяваеш захапіць хаця б аднаго, двух чалавек, гэта ўжо не дарма праведзеная экскурсія. Дарэчы, вось калі гаварыць пра вашу творчасць, вы якраз былі лаўрэатам прэміі «Дэбют» імя Максіма Богдановича. Вось кніжка, якая ляжыць на стале, гэта плён вашай творчасці. А скажыце, вось менавіта Максім Богданович паўплываў на тое, што вы пішаце самі? Хутчэй ён паўплываў на патрабаванні, якія да сябе ставіш. Бо гэтая кніга плён, напэўна, 10гадовай працы, калі узнікла патрэба зрабіць кнігу, неяк адмежавацца ад таго, што рабілася раней, крочыць далей. І пачаў я перабіраць творы. Я зразумеў, што трэба няшчадна, нічога не шкадуючы, калі ёсць нейкія сумневы, прыбіраць. Кніжыца атрымалася даволі таненька, але за вершы змешчаны ў ёй не колькасць, а якасць. Дарэчы, вось волюмен 1. Што вот гэта азначае? Мы жывем у постмадэрновую, дакладней ўжо можна, напэўна, постмадэрновую эпоху, але я ў гэтыя гульні гуляцца ў творах не асабліва люблю. Зразумела, ёсць нейкія згадкі, там адсылачкі, зрэдку цытаты, нават з Богдановича. Вось. Але гэта адбываецца натуральным чынам. З назвай жа захацелася пагуляцца. І вось калі глянуць на тое, як яна напісана, на тое, як кніжка аформлена, можна пабачыць люмен, святло, якое я ось, набраўшыся нахабства, панёс людзям. Гэта жарты, бо інакш можна прачытаць як скрутак
раней, я подозреваю, Александрийской какой-нибудь библиотецы не книги захоўваліся, а скрутки. И вот это скруток как раз-таки назывался таким volumen словом. Ну а то, что першее, это такі закид наперед, что може раптам з'явиться и другая, а може адразу и третья. Ну, дай бог. До речі, от коли говорить про творчість, я не раз бываў на канцэртах вашага гурта «Нельга забыць». Мне, шчыра кажу, падабаецца. Вось як вы прыйшлі да гэтага? Гэта ўжо не Богданович, гэта Караткевич? У кожнага гэты пісьменнік свой, але нават праглядаючы вашу перадачу, напэўна, адна з самых згадваемых постацей – это Владимир Семёнович. Для беларусаў якраз гэта культавая постаць. Так атрымалася і ў маім выпадку, я не выключэнне. Мяне захапілі вершы з яго рамана «Нельга забыць». Лірычны герой рамана піша свае творы. І я быў настолькі ўражаны, бо да гэтага Караткевич для мяне быў празаік. Я не перасякаўся, не сутыкаўся. І ўвогуле у музей, патрапіўшы выпадкова на працу, беларускую літаратуру пачаў адкрываць для сябе, ўжо працуючы у музеі. І я даведваюся, што у Караткевіча, аказваецца, ёсць вершы, і гэта маі вершы. Іх можна спяваць. Што яны цалкам патрапляюць вось у пачуцці, якія ты пражываеш. І аказалася, іх можна спяваць. І вельмі хутка з'явіліся чарновыя накіды. Потым мы год з сябрамі працавалі, і атрымалася праграма. Гаворачы пра літаратуру, гаворачы пра тое, чым жыве чалавек, нельга не абысціся, каб не папытацца у кожнага, чым ён жыве. І вось тыя пытанні, якія мы задаём, што для вас значыць патрыятызм? У войску нам прапанавалі на выбар прымаць прысягу на рускай альбо беларускай мове. Так аказалася, што беларускага тэкста не было, і першы мой пераклад быў, гэта пераклад прысягі з рускай мовы на беларускую. Калі я чытаў у войску, стрымаючы аўтамат гэтыя словы, беглі мурашкі па скуры, а яно такая вельмі сталёвая прамова атрымліваецца «Р». Я, грамадзянін Рэспублікі Беларусь, прымаю прысягу і ўрачыста клянуся высока несці гонар і годнасць абаронцы сваёй краіны. І вось гэтае адчуванне для мяне патрыятызм. Ну, дзякуй. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Мы ўжо часткова гаварылі пра гэта. Ваш спіс. «Вянок» Максима Богдановича. «Ладдя роспачы» Владимира Караткевича. «Небо усміхаецца маланкою» Олеся Наўродская. А што вы зараз чытаеце? Дачытываю кнігу Евгении Плёмфбаум «Сувое жыцця». Цудоўная паэтка, просто розум, эстэтыка, пачуццё, усё у гэтых вершах можна знайсці. Я не думаю, што яе шмат хто ведае, але вельмі раю. Ваш любимый беларускі пісьменнік? Я магу, конечно, сказаць, што гэта Максим Богданович, і гэта будзе праўда, але мне падабаецца знаходзіць імёны сваіх пісьменнікаў яшчэ і яшчэ, таму гэта таксама шэраг імёнаў. Ну і што для вас родная мова? Ёсць меркаванне, што калі ты размаўляеш на сваёй мове, народнай мове, то у цябе ось, па інерцыі стагоддзяў, якую задалі нашы продкі, пэўным чынам структурыруюцца думкі. І гэта дазваляе табе выказваць так свае пачуцці, тое, што ў цябе ў галаве, тваё мысленне так структураваць, як ты не зробіш ніяк інакш. І вось гэта мова. Ну што ж, Михаил, поспехаў вам ва ўсіх вашых справах. У вас яшчэ шмат наперадзе, і я думаю, што ўсё здзейсніцца. Усяго найлепшага, да пабачэння, і будзем сустракацца яшчэ. Абавязкова, дзякуй.
Ну і мне засталося дадаць толькі, што сённяшнім маім госцем быў паэт, музыкант, загадчык філіяла літаратурны музей Максіма Богдановича Міхал Барановскі. Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 3».